Библию. Боже, Ты дал нам Свое святое Слово. Да поможи, кому потребовали Твоего Слова, як поведры, и сплошаны познавали я. Гэтыя дзве падзеі, бо кожны з нас, я ўпэўненая, добра ведае, як ксёндз Пётр любіць і паважае нашу Божую Маці. Бо ён заўсёды няспынна просіць нас, каб заўсёды звярталіся да яе ва ўсіх нашых патрэбах. Ён заўсёды напамінае нам, каб мы маліліся на ружанцу, што кожную, нават самую цяжкую праблему ў жыцці можна вырашыць праз яе заступніцтва. Ксёндз Пётр, прыміце наше віншаванне ад імя ўсёй парафіі. Хацім вам пажадаць Божага бласлаўлення, святла Духа Святого, апекі Маці Божай. І таксама вось галоўнае, напэўна, як вы нас неаднойчы ўжо вучылі, каб плён вашай працы каб плёнам вашай працы было тое, што мы абавязкова ўсе разам сустрэнемся ў небе каля Божага трону. Дзякуем за вашу працу ў нашай парафіі, што ўжо 10 гадоў у нас ёсць магчымасць маліцца, прыступаць да сакраментаў у сапраўды прыгожай святлыні. Дзякуем. Я хочу сам от всех нас привітати вас со святом народження Панны Марії, с вашим днем народження. Я хочу вам сказать, что вы душа и сердце нашего костюма. Моцного вам здоровья, заставайтесь святого здоровья. Sam fest. Właśnie mowa Gieraszia wypadała w poniedziałek, zatem siedmowa, pomnisie siedmowa świętata Gieraszia wystarczyliśmy w 2008 godzie. Tylko wciąż świeża świątynia, tylko z kamienieczki. W sobotę dowiedziony do paradku u ołtarza w to время już stajał jabłonka i był poł zdziełany. A tak wsio, pomnisie, było wsio tak dopiero начально. Сегодня już prokarzyła się nasza świątynia. Mamy i reszotki na wchodzie krasiwe, te dwie ryby zrobione i tutaj gradus zrobiony dla Komunii Świętej. No i mnogo czego prokarzonego na siłowni już po-drugому все wygląda i lustra i все, скажем, normalne. Ja bym chciał всем podziękować za wasz trud, za to, że сегодня możemy tu молиться. I takie fajne совпадение się случило, jak zawiecili nasza świątynia, kromie przez te 10 lat, немножко tam jakieś niuansy na sztukaturce się pojawiły i takie совпадение, że w samym naczale, kiedy myśmy się zaczynali, pani Romualda jest obecna, tak, pani Iwódź jest. Pani Romualda jakby stój nasz, pan Walery jest, zobacz, nie widzę, nasz przedstawiciel kościoła, już akurat mnogo ludzi nie widzę. Oni głównie właśnie takie dwie osoby, sobie pani Romualda, mnogo czegoś działali dlatego, żeby ten kościół w Aprze mógł suszczestwować.
У вас стоит на латинском, всем непонятно. Красиво. Это ж уже не селфи будет. Тротуари. І славних діток похрестити. І щоб ми всі не бентежилися, а приводили своїх дітей до Христа. Щоб ви працювали для душі. Ми просимо наші молитви і всякої Молитву завсюди, але треба, щоб завсюди було так, що Дякуємо, що ви діток здорові. тут шмат, скільки Так, тут так, було. так. Дітки, що правда таке не Будем працювати для стомились под будущего конец вместе. решили. А лишь я был маленький, я тоже помню, как детки. Это нормально, что они стомились, вот теперь такие веселые, а нам все уже были, конечно, уже не кончится.
хотят супа скушать, не только супа, потом уже конфет. Я был так. Счастливенько. Дякую, з Богом. Щасливо. Щиро дякую за вашу працю. И вам так само. И до зустрічі. Приезжайте. О, ты уже такая большая, боже мой боже. А мамочку похожа. Я кажу, что... Да, и папочка, и мамочка. И вот теперь вы стоите. Так вот, классно, классно. Ну, с Богом, счастливенько. Десятые правоходят. О, класс. Віталій, дай бабушки.